Дорогие браты и сестры, наближается Буцлаўскі фест. Может, такая найбольш папулярная рэлігійная падзея ў каталіцкім касцёле. Кожны год гэты Буцлаўскі фест збірае тысячы вернікаў, не толькі каталікоў, таксама і праваслаўных. Вернікі прыязджаюць таксама і з-за мяжы. Некалькі тысяч пілігрымаў пешкам прыходзіць на гэтае святое месца. І ў гэтым годзе гэты Буцлаўскі фест быў запланаваны на 3-4 ліпеня. Аднак мы ведаем, што пандемія коронавіруса змяніла нашыя пастырскія планы. Некаторыя з іх удалося рэалізаваць, некаторыя былі перанесены на іншы час, некаторыя былі адмененыя. Гэта таксама адносіцца і да Буцлаўскага фесту, які перанесены на пазнейшы час. Но на самой справе мы не ведаем, адбудзецца ён ці не адбудзецца, бо не ведаем, якая будзе сітуацыя. Аднак у той сам час мы не хочам зрываць з гэтай традыцыяй і буцлаўскія ўрачыстасці ўжо не ў агульнабеларускім маштабе, але ў парафіяльным маштабе, аднак на якія мы запрашаем усіх людзей, адбудуцца 1-2 ліпеня. 1 ліпеня святая імша о 6 гадзіне вечара, 2 ліпеня о 9 раніцы, о 12 і потым о 6 гадзіне вечарам. Таму вернікі могуць падабраць сабе найлепшы час, калі яны маглі бы прыехаць, пабыць на гэтай святой імшы, пакланіцца таксама Божай Маці, памаліцца ў гэтым святым месцы. Уводзяцца таксама некаторыя абмежаванні у тым сэнсе, што яны не будуць падобныя, гэтая ўрачыстасць не будзе падобная да такой звычайнай. Каб пакланіцца абразу Божай Маці, вернікі будуць уваходзіць праз цэнтральны ўваход, як заўсёды ўваходзілі. Аднак я заклікаю да таго, каб трымаліся сацыяльнай дыстанцыі. Вернікі будуць падыходзіць да балясак, не будуць уваходзіць у прэсбітэрыум. Каля балясак можна будзе памаліцца і потым улева выйсці праз бакавы выхад. Усе выходзяць улева. Я вельмі прашу не ісці ўправа пасля таго, як вернікі пакланяцца абразу Божай Маці, памоляцца, а толькі ўлева, каб быў такі рух толькі ў адным напрамку. Таксама вядома, што людзі прыходзяць у Буцлаў памаліцца і просяць малітве святароў, просяць, каб цэлебравалася ў іх інтэнцыях святая імша. Гэтыя інтэнцыі запісваліся. У гэтым годзе яны не будуць запісвацца, але кожны дома можа падрыхтаваць і запісаць на паперку тую інтэнцыю, у якой ён хоча, каб святары маліліся. І пры ўваходзе да базілікі, да касцёла будуць стаяць скарбонкі, у якія можна будзе палажыць гэтыя запіскі, ну і з ахвярай, якую вы ўжо там хочаце заахвяраваць. Напэўна, не ўсе напішуць, напэўна, у кагосьці зродзіцца іншая яшчэ інтэнцыя. Для гэтага на выхадзе з касцёла пасля пакланення абразу Божай Маці будзе знаходзіцца таксама стол, і на ім будуць карткі і ручкі, якімі можна будзе запісаць такую інтэнцыю і палажыць яе ў адпаведнае месца, якое будзе знаходзіцца скарбонка, якая будзе знаходзіцца паводле гэтага стола. Далей святары будуць спавядаць, як заўсёды спавядалі. Аднак мы ведаем, якія чэргі былі да споведзі. Цяжка сказаць, колькі святароў будзе спавядаць, але мы споведзь гэту арганізуем. У той сам час звяртаюся да вас, каб паводле магчымасцяў вы маглі выспавядацца ў сваіх парафіях, каб не рабіць вялікіх чэргаў там у Буцлаве. Таксама усе ўрачыстасці, усе святыя імшы будуць цэлебравацца звонку касцёла на тым алтары, на якім заўсёды цэлебруюцца гэтыя імшы. Камунія будзе ўдзяляцца
у такіх радах таксама, як калісьці было, толькі цяпер будуць людзі падыходзіць. Не будуць стаяць на месцы, але будуць падыходзіць, і там валанцёры пакажуць, дзе трэба падыходзіць, там будуць знаходзіцца святары. Галоўная святая імша о 12 гадзіне 2 ліпеня, і пасля гэтай святой імшы адбудзецца працэсія з Найсвяцейшым сакраментам і з копіяй цудоўнага абраза Божай Маці Буцлоўскай. Працэсія адбудзецца, можа, по такому самому прыкладу, як адбылася працэсія Божага цела ў Мінскай катедры ці ў Чырвоным касцёле ў Мінску. Менавіта, што ў працэсіі пойдзе толькі крыж, міністранты, святары, біскупы, ну і копія іконы Божай Маці, і таксама Найсвяцейшы сакрамент. Усе людзі знаходзяцца на месцы, людзі не ідуць у працэсіі. Працэсія не будзе вакол гэтага парку, але толькі на гэтай тэрыторыі, якая знаходзіцца перад касцёлам і перад плебаніяй. Працэсія выходзіць ад алтара ўлева, ідзе да плебаніі, разварачваецца, ідзе да вуліцы і потым зноў вяртаецца да алтара. Ну, ведаем таксама, што святы Отец Францішак увёў 3 новыя інвакацыі у літанію да Божай Маці. Гэтыя інвакацыі ўжо перакладзены на беларускую мову. Упершыню яны будуць прачытаны менавіта падчас гэтага буцлоўскага фэсту. Як я сказаў, гэта фэст можа такі парафіяльны больш, аднак мы запрашаем усіх вернікаў, хто хоча, можа прыехаць. Пілігрымак такіх арганізаваных у гэтым годзе не будзе, яны не прадугледжаны. Ну, але в той сам час мы ведаем, што і заўсёды бывалі такія індывідуальныя пілігрымкі. Нехта сабе хоча ісці. Ну, гэта ніхто нікому не забараняе. Гэта больш-менш такія змены у святкаванні гэтага фэсту. Мы не хочам яго зусім выключыць у сувязі са складанай сітуацыяй, выкліканай каранавірусам. Хочам падтрымліваць гэтую традыцыю і будзем асаблівым чынам маліцца таксама аб тым, каб Бог сцярог нас ад гэтай пандэміі. У гэтым годзе гэты буцлоўскі фэст адзначаецца ў стагоддзе нараджэння святого Яна Паўла II, і мотта гэтага фэсту «Марія, я ўвесь твой». Гэта тотус туус. Марія была у гербе папы Вайтылы, вялікая літара «М» пад крыжом, і унізу тотус туус «Увесь твой». Гэтым самым мы хочам таксама прысвяціць сябе Божай Маці Буцлоўскай, як гэта ўчыніў святы Отец Ян Павел II. Мы хочам у гэтым годзе таксама падчас буцлоўскага фэсту падзякаваць яму за ўсё тое, што ён зрабіў для касцёла ў Беларусі, за яго своечасовыя і мудрыя рашэнні. Запрашаю ўсіх прыняць удзел у гэтых урачыстасцях. Тых, хто можа, хто не можа, той моліцца дома, каб яшчэ раз ушанаваць Божую Маці, якая з'яўляецца найкарацейшым шляхам да Езуса Хрыста, а Езус Христос з'яўляецца адзіным збаўцам свету ўчора, сёння і ва ўсе часы.